Віаюю цябе працягваем чытаць творы раздзела чалавек і прырода прырода зменлівая і непрадказальная у розныя часы года мы ўжо ўпэўніліся што паэты пісьменнікі таленавіта апісваюць у сваіх творах прыгажос з'яў прыроды адчулі прыгажосць першага снегу у апавяданні выпаў снег восеньскіх і летніх з'яў у творах бабін лета усход солнца жнівень вясна таксама дорыць нам шмат з'яў адметных толькі для гэтага часу Надыход вясны цягне за сабой значныя перамены ў птушыным насельніцтве нашых садоў, лясоў і палёў са з'яўленнем першых праталін і аж да сярэдзіны або канца мая адна за адной вяртаюцца на радзіму нашы пералётныя птушкі, якія праводзілі зіму ў больш паўднёвых краях разгарні падручнік на старонцы семнацатай знайдзі тэкст для моўнай размінкі паслухай і адгадай загадку мехася пазнякова звярні асаблівую увагу на вымаўленне гукаў ого рч і падоўжаны ц сачы по па подручніку падаблокі ўзлятае і прыход вясны вітая льецца спеў высокі чысты мелагучны прамяністы ты напэўна здагадаўся што адгадкай будзе птушка жаваранак жааўранак яшчэ яе называюць жаўрук з дапамогай чаго складзена загадка загадка складзена з дапамогай апісання прачытай загадку самастойна з апавядальнай пытальй і клічнай нттанацыяй помні пра патрабаванні да вымаўлення гукаў пастаў на паўзу усомні што ты ведаеш пра жаваранка ладзімир ягоўдзік прысвяціў гэтай птушцы апавядання якое называецца жаўрук з ім ты пазнаёмішся падчас нашай сустрэчы паслухай тлумачэнне слоў сачы по падручніку на старонцы сем здароыа стаміцца змучыцца ў дарозе пак участак поля які выкарыстоўваецца под пасевы папалуднаваць тое што і паабедать саха прымітыўная драўляная сельскагаспадарчая прылада для ворыва глебы паслухай апавядання владимирдзіра ягоудзі кажаў рук и адкажы ўжо ў руковай сямейцы братоў сачы по подручніку жаўрукі найпершые паланцы вясны на беларусь яны вяртаюцца з выраю у сярэдзіне сакавіка солнце яшчэ не паспела злезать снег раніцою і ўвечары кусаецца мороз а жаўрукі ўжо пяюць звенять над полем и лесам над вёскамі і гарадамі вітаюць прыход вясны Их у дружнай жаўруковай сямейцы чатыры родныя браты палявы лясны чубаы рогаты не бойцеся у апошняга з братоў зусім не страшныя рожкі проста ў яго на галоўцы тырчаць пярынкі імі не надта напалохаеш драпежнага ястраба але жаўруок як расказваюць старыя людзі паднімаецца з саломенкай у неба і спявае йду ястра бабіць пойду ястраба біць ды вось бяда саломенка выпадае і жаў рук каменем ляціць да зямлі а па дарозе апраўдваецца кію пау кию пау вельмі цікавае паданне і пра тое як з'явіліся на нашай зямлі жаў руки прачытай далей самастойна патал на паузу звернемся до пытання жаўруковай сямейцы братоў іх у дружнай жаўруковай сямейцы чатыры родныя браты палявы лясны чубаы рагаты прачытае пісанне апошняга з братоў пастаў на паўзу звер адказ са сваім. Адкажы на пытанні два тры чатыры пять і дзевяць на старонцы двацатай падручніка пастаў на паўзу Правер самастойна адказы на пытанні пастаў на паўзу Падрыхтуйся да падрабязнага пераказу падання карыстася памяткай пастаў на паўзу прачытай на, на старонцы двадцатай прыказкі як ты разумееш іх значэнне патлумач пастаў на паўзу мы пазнаёміліся з апавяданнем уладзіміра яго дзе кажаў рук даведаліся некаторыя асаблівасці з жыцця жаворанка пра значнасць гэтых птушак для чалавека. Але галоўнае, што хацеў нам паказаць аўтару творы, гэта радостасць асалоду, якую мы адчуваем ад слухання песень птушак. спевы птушак не могуць пакінуць чалавека абыякавым яны супакойваюць, весяляць, вылечваюць душу, прыводзяць у роўнавагу ўсе працесы, якія адбываюцца ў яго целе. лухай птушак, назірай за імі, клапаціся пра гэтых маленькіх спевакоў кап ых песні маглі слухаць наступныя пакаленні жадаю табе ўсяго найлепшага